Повторяй за мной. Лепший гулец. Лепший Гулец. хуец. Нет, не то. Мне здаецца, што калі вы думаеце пра беларускі хакей, вы уяўляеце прыкладна нешта такое. І гэта абсалютна нармальна, таму што за апошнія гады беларускі хакей уяўляў сябе трэш і пекла. Але даглядзіце гэта відэа да канца, і я вам абяцаю, што ў вас узнікне гонар за наш хакей, нават калі вы не з'яўляецеся яго прыхільнікам. На мне сёння швэдэр, у якім Руслан Салей гуляў у 7-м матчы фінала Кубка Стэнлі. Зараз лёд пачне раставаць. Пагналі! На гэты момант зборная Беларусі ўжо 5 гадоў знаходзіцца ў чорным спісе Сусветнай федэрацыі хакея. Не адна вядома, ёсць годныя спарынг-партнёры. Але нават да таго моманту, як яна туды патрапіла пасля выбараў 2020 года, ганарыцца было асабліва няма чым. На сваім апошнім на гэты момант чэмпіянаце свету ў 2021 годзе зборная Беларусі прайграла зборнай Вялікай Брытаніі. Апошні раз да гэтага зборная Великабрытаніі выйграла матч у вышэйшым дывізіёне ў 1962 годзе. Пачатак нашай гісторыі будзе таксама не самым вясёлым. Развальваецца Савок, Расія, як яго правапрымальніца, атрымлівае месца ў вышэйшым дывізіёне. Астатнія саюзныя рэспублікі ляцяць на самае дно. У ніжнюю лігу гуляць са зборнымі краін, дзе колькасць гульцоў у зборнай прыкладна такая, як і колькасць людзей у краіне, якія ўмеюць катацца на каньках. У нацыянальным чэмпіянаце Беларусі гуляюць ажно 4 каманды. Грошай няма зусім, перспектыў няма, на матчы ходзіць па 50 чалавек, хакеісты гуляюць за дзяку і бутэльку гарэлкі. Адзінае святло ў канцы тунэля – гэта хакеісты старой савецкай школы, якая дасталася Беларусі ў спадчыну. Менавіта яны выцягнуць нашу зборную ў топ сусветнага хакея. Першы поспех Беларусі – гэта сакавік 95-га, чэмпіянат свету ў групе С. Гэта 3-й дывізіён у сталіцы Балгарыі Сафіі. Беларусы яго выйграюць, і Міхаіл Захараў, будучы трэнер зборнай, а на той момант яшчэ і гулец, робіць на фотамыльніцу легендарнае фота хлопцаў у форме з пагоняй. За 2 месяцы да таго самага сумнага рэферэндуму аб змене дзяржаўнай сімволікі наўпрост у Сафіі раздруковае фота ішле, як вы думаеце, каму? Александр Рыгорыч, мы перамаглі, мы першыя, гэта вам. Лукашэнку фота з пагоняй. Якая злая іронія. Але відавочна не тролінг, Захараў бы да такога проста не дадумаўся. Праз пару месяцаў на драфце НХЛ выбіраюць Уладзіміра Цыплакова. Ён па нацыянальнасці рускі і нарадзіўся на краі зямлі ў маленькім паўночным расійскім горадзе пад назвай Інта. У 18 гадоў пераехаў гуляць з Динамо Мінск, атрымаў менскую прапіску, потым беларускае грамадзянства, так і стаў нашым першым галоўным НХЛаўцам. Ужо 7 лістапада 95-го Цыплакоў дэбютуе ў складзе Лос-Анджелес Кингс. And everyone else, it's a 2-on-1 down there on Steve McKenna. The Kings trying to get in. Finally, Vladimir Ciplikov. When you talk about, and there's a guy pounding, Mike Greer. У мяне зараз у руках джерсі, у якой Володя Цыплакоў правёў свой першы сезон у НХЛ 95-96 год. Ужо ў другім сваім матчы ён забівае свой першы гол. А потым здараецца цуд, і яго калегам па звяне становіцца... Так, менавіта ён, кароль хакея, Уэйн Грэцкі. Беларускі форвард гуляе ў адным звяне з найвялікшым гульцом у гісторыі хакея. І яны разам ствараюць галы. Паглядзіце на гэта. Wayne Gretzky from Ciplikov, and the Kings now lead 8-2. I can call it with the best of them. Увесь хакейны свет даведаецца пра Беларусь у 98 годзе, калі наша зборная нарэшце трапляе ў вышэйшы дывізіён чэмпіяната свету і ўпершыню удзельнічае на алімпійскіх гульнях у Нагана. І там зборная Беларусі трапляе ў топ-8 наймацнейшых каманд, фактычна адчыняючы дзверы ў хакейны свет з нагі. К чёрту дверь! Увесь хакейны свет і ўся Беларусь даведаюцца прозвішча 24-гадовага варатара Андрэя Мезіна.
Мезін просто унікальны брамнік у гісторыі беларускага спорту. Рускі па нараджэнні, ураджэнец Чалябінска, прыняў беларускае грамадзянства і 18 гадоў гуляў за зборную на ўсіх чэмпіянатах свету і на ўсіх алімпіядах. Мезіну пры нараджэнні ўрач пашкодзіў слухавы нерв, і лепшы варатар Беларусі быў практычна глухі. Пры гэтым ён выдаваў гульню на ўзроўні варатароў НХЛ і 4 разы прызнаваўся найлепшым хакеістам Беларусі. Двойчы на чэмпіянатах свету Мезін уваходзіў у склад сімвалічнай зборнай свету. У 2000 годзе на чэмпіянаце свету ў Санкт-Петербурзе зборная Беларусі адзіны раз перамагае зборную Расіі у сухую 1-0. Зборная Расіі, складзеная з НХЛаўцаў, перад чэмпіянатам празваная Dream Team, атрымлівае пад канец турніру мянушку Дыр Team, прайграўшы 4 матчы з 5. Сімвалічна, што адзіны гол Расіі забівае рускі Цыплакоў, а сухі матч у воротах праводзіць рускі Мезін. Ось такі ось парадокс. Делает передачу Владимиру Цыплакову, и тот забрасывает шайбу. Счет открыт. Ну а зараз мы дайшлі да матчу, які спартовыя журналісты назвалі «Новы цуд на лёдзе». Алімпійскія гульні 2002 года ў Солт-Лейк-Сіці. Беларусы выходзяць у чвэрцьфінал, перад гэтым 2 разы падрад прайграюць ЗША і фінам з лікам 1-8 кожны раз. Амерыканскія журналісты пытаюць у нападаючага нашай зборнай: «Вы наогул атрымліваеце задавальненне ад хакея?» Чвэрцьфінал супраць шведаў – чыстая фармальнасць. Шведы перамаглі канадцаў, пасля матча замоўлены развітальны банкет у рэстаране, на заўтра набытыя квіткі ў Мінск. Трэба проста выйти на лёд пасля 2 разгромных паражэнняў і паспрабаваць не зганьбіцца 3-й раз. А далей і так усё ведаеце. Уладзімір Копаць, Томі Сала, усё адбылося. Пішы ў каментарах, калі памятаеш гэты дзень. Меньше 2,5 минут до конца третьего периода. Шайба попадает в маску. Томми Сала и отскакивает шведские ворота. 4-3, 4-3. Вот это момент, вот это развязка, легенда мирового хоккея Томми Сала и друзья. О, вот это да, вот это, ну это просто фантастика. Володя Копоть бросает. Бросает из средней зоны, вы видите, как тот бычок пытается встретить шайбу головой Томми Сала. 4-3. Белорусы выходят вперед за 2 минуты 24 секунды до окончания третьего периода. Знерваваны форвард шведаў Мат Сундзін казаў, што калі б у той вечар беларусы пасадзілі дрэва на хакейнай пляцоўцы, то яно б вырасла. Шведаў з НХЛ так заскавала родная прэса, што яны адмовіліся ляцець дадому пасля чэмпіянату. У маіх руках сапраўдны артефакт з гэтага чэмпіяната. Гэта джерсі Алексея Калюжнага, у якой ён перамог зборную Швецыі. Дорогие друзья, ради этих мгновений стоит жить. Кто из вас сегодня верил? Скажите честно, кто верил, что мы сегодня выиграем и выйдем в полуфинал? Беларускі хакей з'яўляецца неад'емнай часткай найноўшай гісторыі Беларусі. А лепшы даведнік па ёй – гэта моя кніга #IMBY. У ёй я падрабязна расказваю пра ўсе самыя важныя падзеі, якія здарыліся ў першыя 15 гадоў нашай незалежнасці. Спасылка на набыццё маёй кнігі у апісанні да гэтага роліка. Вясна 2003 года. Руслан Салей у складзе Анахайм Майті Дакс выходзіць у фінал Кубка Стэнлі і становіцца першым і да гэтага моманту адзіным беларусам, які згуляў у фінальнай серыі. Дэвілс бяруць першыя 2 матчы з лікам 3-0. Усе журналісты прадракаюць хуткі канец серыі. А ў трэцім матчы гульня выходзіць овертайм і здараецца вось гэта. Oates and Rayom on the face-off. Soleil shoots, goal! Ruslan Soleil wins the game for the Mighty Ducks! It's so excited, you just go nuts, you know, you just go and you're screaming, everybody jumping you, everybody rubbing your face. I mean, it's a great feeling, and everybody wants to be that and in that position, and I would like to be there as many times as I can. Цісні падабайку, калі ты плакаў, калі Руслан Салей загінуў у авіякатастрофе.
Гульцы зборнай Беларусі з савецкай школы старэлі, новых зорак не з'яўлялася, склад слабеў, залатая эпоха беларускага хакея заканчвалася. Але яшчэ разок гучна грукнуць дзвярыма беларусы паспелі на чэмпіянаце свету 2006-га, дзе яны занялі рэкорднае 6-е месца, апярэдзіўшы зборнай ЗША і Славакіі. Залатыя дні зборнай скончыліся. Потым пачалася клубная гісторыя. З'явіліся Мінск-арэна і Дынама Мінск у КХЛ. Мінская Дынама ў гэтым годзе займае 3-е месца ў Еўропе па наведвальнасці дамашніх матчаў і 1-е месца ў КХЛ. У сярэднім хатнія гульні зуброў наведваюць больш чым 15 000 чалавек. Гэта лічбы блізкія да НХЛ. У гэтым годзе у НХЛ, дарэчы, згулялі цэлых 8 беларусаў. Гэта рэкордная лічба, якіх раней ніколі не было. І ў наступным годзе іх будзе нават болей. Упершыню ў гісторыі НХЛ пачалі гуляць беларускія брамнікі. 2 гады таму абаронцу Артёма Леўшунова выбралі на драфце пад агульным 2-м нумарам. Вау! And there it is, hugs all around for the Levshunov family, the Belarusian turning 19 in October. So у Вашингтон Capitals загараецца зорка Протасаў. Разам з Алексеем пачаў гуляць яго малодшы брат Ілля. І гэта пара абяцае ўзарваць лігу ў бліжэйшыя гады. Цяпер зборная Беларусі магла быць моцнай як ніколі, але гэта мы, на жаль, не даведаемся, бо з-за масавых рэпрэсій і удзелу ў вайне з Украінай зборная Беларусі яшчэ доўга будзе адхіленая ад міжнародных сустрэч. І ўсім аматарам хакея застанецца толькі глядзець, як атлусцелы Лукашенка з Умкай гуляе ў паддаўкі са сваёй світай. Калі вы натхніліся гісторыяй нашага хакея, то зараз я рэкамендую вам таксама прасякнуцца і гісторыяй беларускай поп-музыкі. Цісніце сюды, а я з вами развітваюся. Пакуль.